Я з усёй планетай вяду дыялог. Я знаходжуся на найвышэйшай ступені развіцця ў плане фізічнай сілы. Алімпійскі чэмпіён па цяжкай атлетыцы Андрэй Арамнаў распавёў пра свае амбіцыі. То бок вы хацелі б стаць галоўным трэнерам зборнай? Магчымы і такі варыянт. Пакуль я адчуваю, што мне там няма з кім працаваць. Яны не гатовыя мяне слухаць. Таксама спартсмен лічыць, што адзіны, хто зможа падняць цяжкую атлетыку на нябачанай вышыні, гэта апошні і адзіны алімпійскі чэмпіён з Беларусі, то бок ён сам. Арамнаў кажа, што наладзіць кантакты з усім светам, з усімі вядучымі дзяржавамі. Таксама ён сцвярджае. Я з усёй планетай вяду дыялог. Я знаходжуся на найвышэйшай ступені развіцця ў плане фізічнай сілы. Я ведаю любыя метады падтрымкі арганізма фармакалогіі. І ўпэўнена выказваецца пра сябе як пра спецыяліста. Думаю, што знаходжуся ў дзесятцы найлепшых спецыялістаў на планеце Зямля. Магчыма, і ў топ-5 ці нават у топ-1. Чаму вас не пускаюць да кіраўніцтва спортам? Я чалавек, якім ніхто не можа кіраваць. Толькі Бог можа мной кіраваць. Зараз алімпійскі чэмпіён дае онлайн і офлайн кансультацыі, займаецца прафілактыкай траўмаў і аднаўленнем, а таксама праводзіць семінары.